Сем сакраментаў касцёла. Размова з ксяндзом-канонікам Юрыем Санько. Хвала Христу, шчыра вітаем вас на хвалях Радыё Марыя і ў эфіры зноў наша праграма «Сем сакраментаў касцёла». Весці яе будзем мы, гэта ксёндз-канонік Юрый Санько, пробыш парафіі Святой Тройцы Святого Роха на Залатой Горцы ў Мінскі, і я, Надзея Бука. Пахвалёны Езус Христос. Навекі вечны аман, хвала Христу, вітаю вас, паважаныя радыёслухачы і тыя, хто далучыўся да нас зараз у прамым эфіры. Сёння будзе цікавая тэма. Так, зараз я тады адразу і агучу. Сёння ў нас тэма гэта сакрамент пасвячэння. Вельмі блізкая тэма вам, ксёндз Юрый, так? Ну, таму што две ступені сакраменту пасвячэння я ўжо прайшоў. І адразу пачнём з першага пытання. Дзякую вам за тое, што вы іх дасылаеце. Першае пытанне гэта што такое увогуле ёсць сакрамент пасвячэння? Сакрамент пасвячэння гэта адзін з 7 сакраментаў, які устанаўлівае Езус Христус для таго, каб пакінуць пад духоўнай апекай, пад апекай такога духоўнага кіравання ўсіх сваіх вернікаў, свой касцёл, які ён усталёўвае тут на зямлі. Гэты сакрамент ён пераказвае апосталам, удзяляе апосталам сакрамент пасвячэння, і таму можна сказаць, што калі устанаўліваецца сакрамент Эўхарыстыі у Вялікі чацверг, то гэты дзень таксама лічыцца днём устанаўлення сакраменту пасвячэння, таму што, каб цэлебраваць Эўхарыстыю, павінен быць праўна абраны устаноўлены святар, прэзбітар, той, хто будзе цэлебраваць Эўхарыстыю. Таму сакрамент пасвячэння ён мае сапраўды важнае значэнне для развіцця, для духоўнага жыцця касцёла, таму што пасвячэнні, якія атрымоўвае мужчына падчас сакраменту пасвячэння. Далей будзем размаўляць пра гэтыя 3 ступені сакраменту пасвячэння. Яны вельмі важны, таму што святар, ён з'яўляецца тым, хто удзяляе наступныя сакраменты, хто дапамагае вернікам, каб яны жылі ў сакраментальнай еднасці, каб яны тварылі сакраментальную супольнасць, не проста супольнасць аднадумцаў, але супольнасць, якая ўзмацняецца сакраментамі, Божымі добраслаўленнямі, Божымі ласкамі. І для гэтага ёсць устаноўленая вось гэтая функцыя святара, прэзбітара, які дапамагае вернікам у гэтым крочанні да Божага валадарства. А які вось дар атрымлівае святар, чым адрозніваецца ад іншых людзей? Чым ён пачынае адрознівацца святар, калі атрымлівае гэты сакрамент? Увогуле, калі мы кажам пра святасць, пра святарства, гэта вылучанасць. Чалавек з'яўляецца кансакраваным для духоўных спраў, вылучаны для духоўных спраў, той, хто павінен займацца і быць, можна так сказаць, простай мовай, спецыялістам ад душы, ад спраў духоўных і дапамагаць вернікам у гэтым узрастанні духоўным. Канешне, гэта павінен быць прыклад для вернікаў. Цяжка сабе уявіць, што святар будзе весці негоднае жыццё, і якім ён тут будзе з'яўляцца прыкладам для сваіх вернікаў, таму што сляпы не можа весці у правільным накірунку. Ён павінен быць прыкладам, ён павінен быць першым тым, хто будзе ісці наперад. Таксама пра святароў кажуць, што святар з'яўляецца альтер Христус, другі Христос. Гэта прыклад, гэта вобраз Христа тут на зямлі. То есть святар павінен жыць так, як павучае Христус. Святар павінен жыць не толькі гэтымі ідэаламі, але таксама і заахвочваць вернікаў, быць прыкладам для іх, каб яны таксама, гледзячы на свайго святара, як на свайго пастара, хіліліся да яго. І недаўна у 4-ю нядзелю, велікодную нядзелю, мы адзначалі нядзелю добрага пастара. І сапраўды мы тады шмат разважалі пра хто такі пастар. Хто такі пастар, ці гэта кім з'яўляюцца сёння нашыя святары, якія служаць тут на Беларусі, ці мы сапраўды з'яўляемся пастарамі, тыя, хто вядзе сваю паству да збаўлення, ці, не дай Бог, мы з'яўляемся наймітамі. Тыя, хто толькі выконвае якуюсьці функцыю, як прыходзіць у касцёл як на працу.
І гэта быў такі дзень, цудоўны дзень, калі кожны, я думаю, са святароў задаў сабе пытанне, ці сапраўды я пастар. Вось. І вось гэта выключная функцыя, якую атрымоўвае малады чалавек, які жадае, прайшоўшы адпаведную падрыхтоўку, прыняць пасвячэнне у д'яканы, пазней святары, ну і калі будзе такая неабходнасць, у біскупы. Ну вось якраз мы так плавна перайшлі да наступнага пытання, таму што яна гучыць так, як раскажыце, калі ласка, пра 3 ступені вось гэтага сакрамента пасвячэння. Існуе ж 3 ступені, раскажыце пра іх падрабязней. Ёсць адзін сакрамент пасвячэння, але які мае сапраўды 3 ступені. Першая ступень гэта ступень д'яканату. Трэба зазначыць, што ў каталіцкім касцёле ёсць прапісаная ў кананічным праве неабходнасць падрыхтоўкі. Мы ведаем тыя часы, савецкія часы, калі святары рыхтаваліся, напрыклад, у нас у Беларусі у падпольных семінарах. Тады, можна сказаць, не захоўвалася гэтая колькасць гадоў, але яны слухалі неабходны курс і філасофіі, і тэалогіі, і пазней атрымоўвалі пасвячэнне. Але гэта быў выключны час, такі час сапраўды пераследу веры. Сёння кананічнае права прадпісвае, што кожны кандыдат у прыняцці сакраменту пасвячэння павінен адбыць адпаведную фармацыю. Мінімум 5 гадоў вучобы філасофіі і тэалогіі. У нас у Беларусі зараз установлена канферэнцыя біскупаў, зацверджана святым пасадам, што ёсць падрыхтоўчы курс. Перш чым распачаць вучобу вышэйшай духоўнай семінарыі, кожны кандыдат павінен адбыць гэты падрыхтоўчы курс, які доўжыцца 1 год. Пазней 2 гады філасофіі і 4 гады тэалогіі. У суме выходзіць 7 гадоў. 7 гадоў, гэта шмат. Таму што так павінна быць. Таму што святар гэта асоба, якая павінна быць не толькі духоўна моцная. Тут адбываецца цэлая фармацыя. І фармацыя розных бакоў. І душпастырская фармацыя, інтэлектуальная фармацыя і, канешне, чалавечая фармацыя. Таму вышэйшая духоўная семінарыя гэта закрытая навучальная установа, дзе ёсць свае парадкі, дзе малады чалавек забіраецца ад свету, не жыве дзесьці у інтэрнаце і толькі прыходзіць на вучобу, так як гэта адбываецца, напрыклад, у свецкіх вузах. Гэта адбываецца цэлая фармацыя, вялікая праца і самого кандыдата да святарства, калі ён праходзіць розныя крызісы, розныя выпрабаванні ў падрыхтоўцы, але таксама з боку святароў, якія дапамагаюць яму гэтым выхаванні. І прайшоўшы навучанне, то кандыдат прымае па ступені. Першая ступень гэта ступень д'яканату. У дзеях апосталаў мы чытаем, што апосталы, якія павінны былі займацца абвяшчэннем Божага слова, пасля таго, як касцёл пачаў павялічвацца, яны пастанавілі выбраць 7 мужоў, якія будуць мець добрую апінію, каб іх устанавіць д'яканамі. Д'яканас той, хто служыць. І яны павінны былі служыць пры сталах, дапамагаць у такіх больш гаспадарчых справах, каб апосталы не адрываліся ад абвяшчэння Божага слова. І такім чынам быў устаноўлены ступень д'яканату. У нас д'яканат гэта пераходная ступень. У 23 гады кандыдат прымае, закончыўшы навучанне, прымае пасвячэнне ў д'яканы, і кананічнае права кажа, што ў 25 гадоў ужо д'якан можа прыняць святарскае пасвячэнне. У свеце, у Еўропе мы можам сустрэць сталых д'яканаў. Гэта тыя мужчыны, якія прынялі д'яканат, гэтую паслугу, гэтае пасвячэнне, і яны застаюцца на ўсё жыццё д'яканамі. Калі так глыбей разважаць, то тут можна сказаць, што, як уже сказаў, што у нашым выпадку, паколькі не хапае святароў, то ідзе мова пра д'яканат як пра пераходную ступень. І ўжо у 25 гадоў пасля навучання
дыякан можа прыняць сакрамент пасвячэння ў святары. А калі ён у больш старэйшым узросце паступіў у семінарыю, напрыклад, там у 25 год ён паступіў, то калі ён прымае тады дыяканскае пасвячэнне? Пасля таго, як закончыць навучанне. Адразу пасля? Нават на 6-м курсе ўжо ўдзяляецца сакрамент дыяканату, а паколькі у нас больш ёсць пытанняў, таму што адразу юнакі ідуць пасля школы, напрыклад, як у маім выпадку. Я закончыў семінарыю, мне было 23 гады. І каб атрымаць святарскае пасвячэнне, мне трэба было па кананічнаму праву было 2 гады чакаць, як дыяканам служыць. Я служыў толькі год, таму што ў 24 гады біскуп можа даць дыспенсу, дазвол ад недахопу гадоў, можна так сказаць. І ён дае, і ў 24 гады я прыняў святарскае пасвячэнне. Але гэта больш выключэнне такое у вас было, так, для вас? Найчасцей, паколькі святароў не хапае, то гэта практыка такая. Таму што каб раней, напрыклад, у 23 гады прыняць святарскае пасвячэнне, і такія выпадкі таксама ў Беларусі былі, то трэба прасіць дазволу ў апостальскай сталіцы. І тады папа рымскі дазваляе, каб, напрыклад, кандыдат, дыякан прыняў святарскае пасвячэнне не ў 24, не ў 25, а ў 23 гады, напрыклад. Такія выпадкі таксама былі на нашай бацькаўшчыне. Вось. І гэта другая ступень. Святар, ён выконвае, можа удзяляць усе 5 сакраментаў. Сакрамент бежмавання, канфірмацыі, пра які мы ўжо разважалі, можа ўдзяляць біскуп толькі, але з дазволу біскупа можа ўдзяліць і святар. І сакрамент пасвячэння ў святары, у дыяканы ўдзяляе толькі біскуп. Ось, таму святар можа ўдзяляць 5 сакраментаў ўжо моцай свайго пасвячэння. І трэця ступень – гэта ступень апостала, біскупа. Калі святар атрымоўвае трэцюю ступень пасвячэння біскупскую, гэта апостал нашага часу. Напрыклад, калі першая і другая ступень, калі кандыдат прымае, адбываецца ўдзяленне, то біскуп адзін удзяляе, напрыклад, устаноўлівае дыяканаў, пазней пасвячэння святарскія, таксама адзін біскуп. А ў выпадку, калі прымаецца біскупскае пасвячэнне, тады абавязкова павінна быць 3 біскупы на кансакрацыі. Адзін, хто галоўны кансакратар, і два, якія яму дапамагаюць. І ёсць такая сімвалізм такі, напрыклад, калі святарскае пасвячэнне адбываецца, удзельнічае шмат святароў, якія пазней прыходзяць пасля біскупаў, складаюць рукі на голову святару. Гэта значыць, што яны прымаюць гэтага кандыдата, гэтага новага святара ў сваю супольнасць. Калі адбываецца кансакрацыя біскупа, усе прысутныя біскупы прыходзяць і складаюць рукі на біскупа, як бы прымаюць гэта нова пасвечанага біскупа ў калегію біскупаў. Вось, такі прыгожы сімвалізм. Зразумела. А зараз такое будзе няпростае пытанне. Чаму толькі мужчына можа атрымаць гэты сакрамент? Сакрамент пасвячэння ў каталіцкім касцёле можа прыняць толькі мужчына, бо не толькі такая традыцыя, але сам Езус устанаўлівае апосталамі толькі мужчын. Вось. І гэтага ўстанаўлення прытрымліваецца касцёл, і так ёсць ужо на працягу 2000 гадоў. Калі так разважаць глыбей, то таксама жанчына мае таксама важную функцыю, нават можа больш важную, пераказваць жыццё. Вось. І таму вельмі важна, каб мы памяталі пра гэта, таму што ведаю, што і ў сённяшні час шмат ёсць размоў пра тое, чаму жанчыны не могуць, не хапае святароў, у касцёле так шмат жанчын, напэўна, знайшлася бы годная, якая бы прайшла адпаведную падрыхтоўку. Так, ёсць не толькі традыцыя, але сам Езус устанаўлівае апосталамі мужчын. І касцёл гэта захоўвае, і так яно ўжо адбываецца на працягу 2000 гадоў. Ці магчыма страціць гэты сакрамент, калі святар адыходзіць ад святарства? Ці магчыма страціць? Ёсць такія выпадкі таксама і ўжо ў нашым касцёле ў Беларусі, калі найчасцей маладыя святары
жадаюць змяніць сваё жыццё і перастаюць выконваць функцыі святара і распачынаюць жыць свецкім жыццём. Хачу сказаць, што у каталіцкім касцёле святаром застаешся на ўсё жыццё. Ты не можаш выконваць функцыі, ты не можаш спавядаць, ты не можаш адпраўляць святую імшу. Святы пасад, папа рымскі здымае з цябе абавязак пасля праходжання адпаведнай працэдуры цэлібату, малітвы браўярыя, абавязковай святарскай малітвы, але ты застаешся на ўсё жыццё святаром, таму што падчас сакраменту святарства ты атрымоўваеш пасвячэнне у святары, ты атрымоўваеш невыціральную пячатку. І нават ужо жывучы свецкім жыццём падчас небяспекі, напрыклад, смерці, святар можа удзяліць адпушчэнне грахоў, і гэта будзе важны сакрамент. Вось. Таму святаром застаешся на ўсё жыццё. Згадайце, калі ласка, момант ці памяці в той дзень, калі вы самі прымалі святарскае пасвячэнне. Што вы адчувалі ў той момант? Ведаеце, сакрамент пасвячэння, па-першае, як бы пакліканне, гэта тая адказнасць, якую ты прымаеш, сказаўшы, нема так, што ты сказаў адзін раз у 17 гадоў, у 11 класе, я сказаў, што я не хачу ісці на фізмат, хачу быць святаром. Ніколі не хацеў ісці ў гуманітарны вуз, але буду вучыцца ў гуманітарным вузе ў семінарыі. Не, так яно, напэўна, не было, і таму што пакліканне гэта тое, што нараджаецца ў кожнага па-рознаму. І, напэўна, ўжо не раз распавядаў пра сваё пакліканне, якое нарадзілася, калі я глядзеў, калі я быў побач са святаром, які быў у нас у той час у Нясвіжы, як пробашч, ксёндз пралат Эдмунд Гіловіч-Навіцкі, які сёння з'яўляецца пробашчам у Маладзечна. Вось, ён заўсёды нас, малых міністрантаў, браў з сабою у парафіі, калі мы даязджалі. Я бачу, як людзі чакалі святара. І ўжо гэтае пачуццё, што касцёл патрабуе святароў, і гэтая малітва, і ўласная малітва аб адкрыцці паклікання, дала вось гэты імпульс, што я адважыўся пайсці ў семінарыю адразу пасля школы. Я ў 11 класе ўжо ведаў дакладна, што я пойду ў семінарыю. Я рыхтаваўся ўжо ісці ў семінарыю. Больш часу праводзіў у касцёле. Можа, больш ўжо чытаў літаратуры такой, і для паступлення, і гэтак далей. Сама вучоба ў семінарыі, гэта таксама, як я ўжо сказаў на пачатку, гэта фармацыя, дзе ты таксама перажываеш шмат крызісаў, як малады чалавек, як юнак, якога, можна сказаць, толькі фармуецца дарослае жыццё, і ты трапляеш у супольнасць, і там таксама адбываецца барацьба, ці гэта мой шлях, ці гэта не мой шлях, якісьці страх, ці варты я, ці не варты, шмат пытанняў. І таму, калі адбывалася мой сакрамент пасвячэння, мне было 24 гады якраз споўнілася, біскуп даў дазвол, біскуп Антоній Дзім'янка, сённяшні ардынарый пінскай дыяцэзіі, ён удзяляў мне гэты сакрамент. Канешне, гэта трывожны момант, таму што ты становішся часткаю прэзбітэрыя, часткаю супольнасці святарскай, ты маеш і якіясьці прывілеі, але таксама маеш шмат адказнасці. І, канешне, паколькі у нас святароў не хапала адразу, вось гэта душпастырская дзейнасць, вельмі моцна перажываў першую святую імшу. І, канешне, тыя сустрэчы, якія ў мяне на прыміцыі, гэта першая прыміцыйная святая імша, якая звычайна цэлебруецца ў сваёй дома, у парафіі, з якой ты родам. Гэта было ў Нясвіжы. І я заўсёды памятаю, ніколі не забуду сюды памяці памерлага бацюшку нашага, які быў таксама на прыміцыйнай святай імшы, отец Дмітрый. Яны вельмі моцна сябравалі з ксяндзом. Былі 3 сябра. Ксёндз Грэгаш Каласоўскі, які быў пробашчам да 90 годаў у Нясвіжы, ксёндз кардынал Свёнтак і бацюшка отец Дмітрый, які ў Нясвіжы служыў як бацюшка.
Вось яны заўсёды 3 сябры сустракаліся, праводзілі час, шмат размаўлялі і дапамагалі адзін аднаму. І ён калі быў на маёй прыміцыйнай святой імшы, сказаў мне такія словы, якія я заўсёды памятаю: будь добрым святаром. Няхай ніколі не выйдзе, прыйшоўшы да цябе чалавек, не адыдзе ад цябе невыслуханым. І таму я таксама ў сваім святарскім служэнні ўжо 14 год стараюся, каб знайсці хоць хвілінку часу для кожнай асобы, якая прыходзіць, якая жадае сустрэчы са мной, сустрэцца, каб паразмаўляць, каб адкрыць сваё сэрца. І розныя сустрэчы былі за гэты час, і я ўдзячны Богу за... Амаль што у чэрвені будзе 14 год майго святарскага служэння. Гэта таксама прыгожы час выпрабаванняў, станаўлення майго як святара і узрастання духоўнага, вялікай працы. Я нагадваю, што зараз вы слухаеце і глядзіце праграму «7 сакраментаў касцёла», і сёння наша тэма – гэта сакрамент пасвячэння. І апошняе пытанне нашай праграмы будзе гучаць так. Ці якасць сакраментаў, які ўдзяляе святара, залежыць ад яго асабістай святасці? Кожны чалавек атрымоўвае ад сакрамента неабходныя дары, якія Бог жадае яму ўдзяліць. Сакрамент будзе важны, але для святара ён будзе, ён не будзе дзейнічаць для святара, калі святар будзе ўдзяляць гэты сакрамент у стане граху, напрыклад, цяжкага граху. Таму вельмі важна, каб святары памяталі пра гэта. Найчасцей святары памятаюць пра гэта. Яны стараюцца, на ўласным прыкладзе нават скажу, што вельмі складана і трывожна, калі ты прыходзіш і адчуваеш якісьці за сабой грэх. Вельмі моцнае перажыванне тады перажываю, удзяляючы сакрамент. Ці гэта будзе споведь, ці гэта будзе хрост, ці адпраўленне Еўхарыстыі. Таму, калі памятаеце, разважаўшы пра сакрамент споведзі, вы пыталіся мяне, як часта я прыступаю да споведзі, калі трэба, нават кожны тыдзень. У семінары у нас была такая практыка раз у 2 тыдні. І калі пачынаеш спавядацца рэгулярна, часта ты разумееш, што ёсць у чым спавядацца. Адбываецца ўжо гэта вось духоўная фармацыя, адбываецца гэтае духоўнае узрастанне, калі ты становішся больш чулы да свайго сэрца. Стаўшы святаром, няма такога абавязку. Вы спавядацца кожны, напрыклад, 2 тыдні, але гэта павінна быць рэгулярная споведь. У нас да пандэміі рэгулярна адбываліся такія сустрэчы святароў, дні засяроджанасці, калі мы сустракаліся раз у месяц, дзе была канферэнцыя, малітва, споведь. Канешне, зараз за пандэміі няма такой магчымасці, таму падтрымліваеш заўсёды са сваім духоўніком, таму што найлепш за ўсё, каб гэта быў адзін святар, якога ты спавядаешся, які ведае твае праблемы, твае цяжкасці і кіруе цябе, дапамагае. Таму што як у споведзі, як і ва ўсіх іншых сакраментах, асабліва святару нельга дапусціцца фармалізму. Каб гэта не было толькі для галачкі. Калі ты ўзрастаеш духоўна, калі ты жывеш Божым духам, гэта павінна, ўсё твоё жыццё павінна быць гэтым прасякнута. Дзякую, гэтага вам і жадаем. У нас жадаем. было пытанне на Viber прыйшло. На Viber? Дзякуй, зараз паглядзім. Хвіліночку, зараз паглядзім так. Важнае пасвячэнне, сакрамент важны, таму што святар гэта той, хто дапамагае вернікам перажываць і тое, што сказаў, ужо ўзрастаць духоўна. Так, прыйшло пытанне, так. Яшчэ такое пытанне, чаму каталіцкія святары не могуць мець сям'ю? Для праваслаўных альбо грэка-каталіцкіх святароў гэта магчыма, а каталіцкім нельга. Чаму так? Гэта такое частае пытанне. Гэта частае пытанне. І на гэта такое частае. Дзякуй вялікі, што дасылаеце пытанні. Дзякуй за вашы пытанні. У прамым эфіры. Сапраўды, у каталіцкім касцёле ёсць абавязак захавання святарамі ўжо кожнай ступені, пачынаючы ад першай ступені пасвячэння, ад дыяканату, абавязвае захаванне цэлібату. Гэта значыць
бесшлюбнасці, то есть святар жыве сам самотна і цалкам прысвячае сваё жыццё на служэнне вернікам. Такая ёсць традыцыя, якая захоўваецца, і калі мы паглядзім, напрыклад, праваслаўную царкву, там сакрамент цэлібату абавязвае біскупаў. Ёсць две ступені, ёсць так званае белае духавенства і чорнае духавенства. Вось у нас цэлібат абавязвае ад прыняцця дыяканату. Калі гэта не сталы дыяканат, тое, што казаў на пачатку, што ёсць два дыяканаты. Ёсць дыяканат як пераходная ступень такая да святарства і сталы дыяканат. У сталы дыяканат можа прымацца мужчыны, якія жанатыя, якія маюць дзяцей, якія ў сталым узросце. Да, ён можа мець сям'ю і ён служыць як дыякан, прайшоўшы адпаведную падрыхтоўку. Найчасцей гэта ўжо мужчыны такія ў сталым узросце. А ў нашай традыцыі захавання цэлібату так застаецца. Дзякую вам. І дзякую за тое, што вы дасылаеце нам пытання. Вы можаце іх дасылаць нам і на наступным тыдні, і заўтра, паслязаўтра мы ўсе іх прачытаем і будзем адказваць у наступных нашых праграмах. Дзякую вам вялікі за шчырыя адказы. Нагадуем, што ў эфіры была праграма «7 сакраментаў касцёла» і вядучыя гэта ксёндз-канонік Юрый Санько. Надзея Бука. Да, Надзея Бука. І сустрэнемся з вамі ўжо праз 2 тыдні. І тэма нашай праграмы будзе сакрамент сужэнства. Я спадзяюся, што на гэтым таксама наша сустрэча не закончыцца на наступнай перадачы. І ўжо зараз я хацеў бы зрабіць анонс нашай наступнай перадачы, і каб вы ўжо зараз дасылалі пытанні, таму што будзем разважаць пасля наступнай перадачы пра сакрамент сужэнства, будзем разважаць пра сакраменталіі. Вельмі шмат заўсёды ёсць пытанняў пра пасвячэнне, кватэры, страў, рэчаў розных, аўтамабілей, Чы трэба, каб папала вадзічка, чы не трэба. Пра гэта будзем разважаць. Пра сакраменталіяў будзем разважаць таксама пра пахаванне. Вельмі шмат пытанняў, вельмі шмат народных традыцый, якія, на жаль, вельмі часта не маюць нічога супольнага з хрысціянскімі традыцыямі. Пра гэта таксама будзем размаўляць. Таму ўжо так разважаючы пра нашы наступныя сустрэчы загадзя, не ведаю, ці наша перадача застанецца пад такой назвай, будзем размаўляць ужо з нашымі рэдактарамі, але я думаю, што нашы сустрэчы працягнуцца, і ёсць шмат тэм, на якія нам будзе вельмі цікава паразважаць, але яшчэ раз скажу, што пасля сакраменту сужэнства 1 ці 2 перадачы будзе ў нас пра сакраменталіі. Я думаю, што гэта будзе вельмі цікава, таму сачыце за нашым эфірамі на радыё Марыя. Дзякуй за эфір і ўсяго найлепшага з Богам. Пахвалёны Ісус Христос. 7 сакраментаў касцёла. Размова з ксяндзом-канонікам Юрыем Санько.